зноўга ты міжнародны дзень посуд мыць гатаваць. Прывітанне і адразу пачнем з самага прыемнага. дарагія жанчыны, віншую вас з восьмум сакавіка. Дарэчы, як вы думаеце, хто лепшы кухар, мужчына ці жанчына. Сёння спрачацца не будзем, але вось пра слова пагавору. Тухар вельмі старажытнае слово яно зафіксаванае у помніках стара беларускаскай пісьменнасці 15 стагоддзя. Акрамя таго, мы сустэннем гэтае слово і ў мове скарыны. Лнцужок з'яўлення гэтага слова ў беларускай мове выглядае наступным чынам лацінская мова нямецкая, чэшская і польская. Цікава адзначыць той факт, что у мове скарыны, Напрыклад і таксама фіксуе і насовішч сярэдзіна 19стагоддзя існавала яшчэ такое цэлае гнездо слоў, напрыклад кухмістр. Гэта ў дачыненні да старэйшага повара ці кухаара, які займаў пэўнае становішча і быў бы галоўным. Акрамя таго, раней ужывалася і назва ухта ці кухцік. Гэта памочнік альбо вучань повара. Многія любяць паласавацца якой-небудзь смакатой, а ведаеце, што спажывалі на Русі ў деввятым стагоддзі.нядовы хлеб. Сёння гэта ўсім нам добра знаёмыя пернікі. Пернік, салодкае печыва згатаваная з пшанічнай мукі на мёдзі, фатыцых або цукра з дабаўленнем розных двухмяных прыпраў. Як лічуць этымолагі і беларускае слово пернік і руская прянік маюць одно паходжанне. А менавіта в аснове ўтварэння гэтага слова лежыць пра славянскае слово.пыпернік і э, бярэе на свае вытокі таксама ад назвы перца,пы. Гэта таксама пра славянскае слово. Магчыма, канене што словапернік упершыню ў дачыненні да печыва ўтварылася ў польскай мове. А яшчэ ў дыялектах беларускай мовы пернікам называюць насыпку спер’я. Cі, напрыклад, кацкі узор. Гэта значэнне фіксуе тураўскі слоўнік. Таксама ёсць яшчэ абазначэнне гнязда для абадоў, якімі пляцецца кошык. І таксама тымлагі схільныя лічаць, што гэта перанятае з падабенства менавіта пернік як печыва. Дарагія жанчыны, выходны дзень можна не спяшацца ўставать з ложку. Хай мужчыны самі воююць на кухні, рыхтуюць вам сюрпрызы.